усім. Ух ты, подзорная труба! А можно мне у яе зірнуць? Не-а, не можна. Ну, Касечка, ну одним очком. І не прасі, я сама яшчэ не нагулялася. О, а гэтая дзяўчынка таксама на другі бок павярнулася і матулю не слухае, а тая скача, хвалюецца, што на працу можа спазніцца. Добрага ранку усім гледачам, добраранка. Прывітанне, Маргоша. Кася, а ты чаму не вітаешся? А тут за столом сядзяць і снедаюць, а малы не хоча оладкі са смятанкай есці і кашу овсяную з разынкамі. Не разумею, смакота ж. Дзе смакота? Можна паглядзець? Нельга. Адыдзіце ад мяне і маёй падзорнай трубы як мага далей. І не перашкаджайце за нашымі гледачамі падглядваць. Падглядваць? Неадкладна спыніся. І не падумаю. Ды што з табой сёння такое? Ты на сябе не падобная. Ага, і не павіталася, яшчэ за іншымі падглядаеш. А ўсе ведаюць, што гэта адзін з самых дрэнных учынкаў. Гэта вы так гаворыце, таму што ў вас такой трубы няма. Кась, якая муха цябе укусіла? Ніякая муха мяне не кусала. Мухі яшчэ ўсё спяць. Ты што гэтага не ведаў? Ніякі ты не разумнік, а толькі прыкідвайся ім. Ну вось, яшчэ і сяброў крыўдзіць. Вой, Лесік, мне здаецца, у нашай касе вушы пачалі павялічвацца. Ага, вялізнымі такімі становяцца, як у слана. А вочы, наадварот, маленькімі-маленькімі зрабіліся, як у крата. Не хочу. Што не хочаш, Кася? Не хочу вушы, як у слана, і вочы, як у крата. Супакойся, Кася, у цябе і вушы, і вочы вельмі сімпатычныя. Жартуеш? Сама паглядзі. А гэта ты што, у сне з вушкамі, як у слана была? Дык гэта я спала? Яшчэ як моцна. Мы з Лесікам спрабавалі цябе разбудзіць, ды дзе там. Прывітанне, сябры. Добрага ранку усім. А вы ж ужо віталіся. Я гэта дакладна памятаю. Дзе віталіся? Мы не віталіся. Значыць, і гэта было ў маім сне. А ўсё адбывалася так, нібы на самой справе. Ты давай хутчэй канчаткова прачынайся, а мультфільм табе ў гэтым дапаможа. Ого! Якая подзорная труба твоя? Моя! Дарэчы, за яе ўсё і пачалося ў маім сне. Што пачалося, Кася? Ну, не магу я вам расказаць. Сорамна. Добра, што гэта быў толькі сон, а на самой справе я зусім іншая. Не хочаш, не гавары, мы не настойваем. А я придумала, мы з вами за зоркамі з дапамогай маёй падзорнай трубы назіраць будзем, як яны з неба падаюць. Лесік, калі там бліжэйшы зоркапад намячаецца, а? Зараз паглядзім. Марго, нясі наш камп'ютар. Зараз. Так, прынесла. Так. Знайшоў. Слухайте, што такое зоркапад увогуле? Каметы праносяцца на вялікай хуткасці і пакідаюць пасля сябе зорны пыл, які падае на зямлю, нібы зоркі. Каметы, ракеты! Ты не разумнічай! Ты лепш знайдзі адказ, калі нам на зоркапад збірацца. Так, бліжэйшы зоркапад у гэтым годзе намячаецца ажно ў красавіку. Зоркі будуць сыпацца прыблізна па 20 штук у гадзіну, вылятаючы з сузор'я Ліры. Якая музычная назва, сузор'я Ліра. А зоркі, значыцца, лірыдамі будуць звацца? Менавіта так, Маргоша. О, да красавіка яшчэ так доўга чакаць. Нічога, Кася, затое мы паспеем падрыхтавацца. А што нам рыхтавацца? Галоўнае, у нас падзорная труба ёсць. А жаданні прыдумаць? Жаданні гэта правільна. Я цэлы спіс іх напішу, каб потым нічога не забыцца. А спальныя мяшкі? Лесік, не выдумляй. Спальныя мяшкі нам на што? Каб назіраць за зоркападам, трэба яшчэ да світання залегчы ў спальны мяшок, а потым прачнуцца ноччу і паспець жаданні загадаць.
пакуль зоркі падаць будуць. Придумал! Никуда я залягать не буду. Для такой отказной справы наогул можно и не спать. Я ж не маленькая. Ага. Усе бачылі, якая ты вялікая ў пачатку праграмы. І як мы дабудзіцца цябе не маглі. Что? Марго, скажи ему, каб не пачынаў. А то я моя терпливость не вытрымае. Узорвуся, як тая комета. Так, усе супакоіліся і настроіліся на прагляд мультфільма. А зараз увага! Мы подводим вынікі адной разважалкі Дыяны Грабеншчаковай з Мінска. А гучала гэта разважалка так. Он бывает кирпичным и деревянным. Его называют недвижимостью. Он бывает одноэтажным и многоэтажным. У него есть крыша и окна. Мы живем в нем. І вы, вядома, здагадаліся. Дыянка рассказывала нам про дом. Дзякуй усім, хто даслаў у Добры ранак свае лісты з малюнкамі. Вось паглядзіце на дамы наших пастаянных гледачоў братоў Кур'яновічаў з Мінска. Домик, які намаляваны фарбамі Кірыла, а выцінанка – гэта Міраслава. Вельмі прыгожа, хлопчыкі. А гэтыя дамы намаляваў наш добры сябра Антон Флідер з Бабруйска. Ты малайчына, Антон, што нават калі не атрымліваецца паглядзець наш добраранак зранку, глядзіш яго ў інтэрнэце. Сапраўды наш фанат. Прыемна. А вось паглядзіце, які прыгожы шматпавярховы дом атрымаўся ў Івана Гаўрылюка з Брэста. А я б з задавальненнем пажыла і ў доміку Яніны Маркавец з Рэчыцы, ці пагасціла у Алексея Новікова з аграгарадка Следзюкі Магілёўскай вобласці. А я б з'ездзіў у госці да Ангеліны Вайтовіч з гарадскога пасёлка Лукскі Гродзенскай вобласці. Вось што напісала нам яе матуля. Ангеліна вельмі любіць маляваць, а таксама рабіць розныя рэчы з паперы. У школе яна займаецца ў гуртку па вышыванню. Якая малайчынка, так і далей трымаць, Ангелінка. А мы чакаем ад цябе і ўсіх гледачоў Добраранка новых малюнкаў. А нашы сённяшнія пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз яшчэ адзін мультфільм, а пасля віктарына па ім. А таму будьце асабліва уважлівыя. А зараз абяцаная мульцівіктарына. Пачнем з разміначных пытанняў. Першае пытанне ад мяне. Ці можаце вы адказаць, капялюш якога колеру быў на таты рыбцы, калі яны з матуляй разыгрывалі для сваіх дзетак прадстаўленне? О, я ведаю і адказваю. Капялюш гэты быў фіялетавы, так? Правільна, Кася. А другое разміначнае пытанне ад мяне. Скажыце, колькі зім таму стары окунь быў на паляванні? Ну, гэта, пэўна, даўно было, таму што ён ужо быў без зубоў. А што окунь сам казаў, памятаеце? Здаецца, ён сказаў так. Пару зім таму. Малайчынка, Лесік. Падумаеш! Вось ты, Марго, зараз мяне хваліць будзеш за маё супер-пупер пытанне для нашых гледачоў. Кася, дзяўчынкі і хлопчыкі цябе уважліва слухаюць. Сябры, напішыце і намалюйце нам тую цацку, якая была у маленькага окуня. Ну, як вам маё пытанне? Добрае, ты малайчынка. А што я вам казала? Сябры, свае лісты дасылайце нам па паштовым адрасе 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці па электронным добраранак.tv@gmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Ну, а мы развітваемся з вами. Цікавага і вясёлага усім дня. А мы сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Каб зарадзіць вас добрым настроем на ўвесь дзень. Будзе весела!